Хоспіс – гэта апошні прытулак для безнадзейна хворых. Месца, куды трапляюць тыя, хто напэўна ведае, цуду не будзе. Будаўніцтва установы пачалося яшчэ ў 2014 годзе з рэканструкцыі будынка былога дзіцячага садка ў прыватным сектары Брэсцкага мікрараёна Кіўка. Это здание приспосабливаешь. То есть оно было как детский садик, оно было построено неизвестно по какому проекту, еще в те времена, в старинные. А потом, когда его приспосабливаешь, что значит ломаешь где-то стены, там заводишь перемычки. Здесь были с лестницами вопросы, допустим, там меняли несущие перемычки, вынимали. Но это все, как бы все вопросы, которые строители умеют решать. Да ўключэння аб'екта ў прэзідэнцкую праграму падрыхтоўкі Брэста да тысячагоддзя з паступленнем сродкаў былі пэўныя складанасці. На некаторы час аб'ект нават былі вымушаны закансерваваць. Наверное, было бы нелогичным, если мы строили бы большие многомиллионные путепроводы, мосты, дороги, а оставили бы здесь объект в таком запущенном состоянии. Тем более, учитывая такую большую гуманную функцию, которую выполняет эта новая наша больница. И за счет городского бюджета в этом году основное финансирование было. Мы построили этот объект. Цена его 2,5 миллиона деноминированных рублей. Это больше $1 миллиона. Хоспіс разлічаны на 35 ложкаў і дзённы стацыянар на 8 месцаў. Па словах галоўнага ўрача Васіля Кісціня, у будынку хапае месца, каб пры неабходнасці павялічыць колькасць ложкаў да 40. Акрамя таго, на базе хоспіса будзе дзейнічаць выязная паліятыўная брыгада. Тут створаны умовы, набліжаныя да хатніх. Ёсць памяшканні для адпачынку, малітоўны пакой. У кожнай палаце халадзільнік, тэлевізор, асобны санітарны пакой з душам. Сістэма відэаназірання і экстрэннай сувязі дазваляе сачыць медперсаналу за станам пацыентам у асобным памяшканні. Паліятыўная дапамога невылечна хворым у тэрмінальнай стадыі – гэта перш за ўсё адэкватнае абязбольванне і купіраванне цяжкіх сімптомаў. Пацыентам і іх родных будзе аказана сацыяльна-псіхалагічная падтрымка. В основном нагрузка уменьшится не на онкодиспансер, а на наши поликлиники. И нагрузка уменьшится на наших родственников, которые имеют таких тяжелых больных, которые находятся на дому, которые уже находятся в тяжелом состоянии. И можно сказать, что им уже осталось недолго жить. Они будут у нас. У калектыве больш за 60 чалавек. Сярэдні і малодшы медыцынскі персанал, урачы-тэрапеўты, псіхолог, псіхатэрапеўт. Сярод іх як людзі з вопытам, так і 7 маладых спецыялістаў. Хорошие руководители, которыми мы общаемся, они успокаивали. Ну и сейчас как-то я смирилась, я поняла, что да, я хочу помогать людям. Коллектив очень дружный, очень хороший. И вот за это радость какая-то, что очень, как семья, можно сказать. У Беларусі гэта другі пасля мінскага хоспіс з правам юрыдычнай асобы. У іншых рэгіёнах пры гарадскіх або абласных бальніцах функцыянуюць толькі аддзяленні паліятыўнай дапамогі. Прымаць пацыентаў брэсцкая бальніца пачне ўжо ў бліжэйшыя дні. Дзіяна Мішчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».